Вітаю, гэта навіны на Белсаце і коротка пра галоўнае на гэтую гадзіну. Каля 10 тысяч пенсіянераў вярнуліся да працы пасля адмены зніжальных выплатаў 1 студзеня, адрэпартавала прадстаўніца Міністэрства працы і сацыяльнай абароны Алена Гомарова. Паводле чыноўніцы, акурат такую лічбу і прагназавалі ў ведамстве пасля зняцця абмежаванню на атрыманне заробку ў поўным аб'ёме для пенсіянераў, якія працуюць. Апрача таго, Гомарова прапанавала беларусам спосаб для падваення пенсіі. Дзеля гэтага трэба часова адмовіцца ад выплатаў, што дазволіць у будучыні атрымаць грошы праз бонусную праграму. Памер будзе залежаць ад тэрміну, на які чалавек скасоўвае атрыманне пенсіі. Мінімальным чыноўніца назвала 2 месяцы, за якія налічваецца 1%. Максімальнага перыяду ў Міністэрстве працы не вызначылі. У Менску сілавікі працягваюць паляваць на так званых дармаедаў. Беспрацоўным беларусам прыносяць позвы ў цэнтры занятасці. За няяўку пагражаюць падатковай. Паводле выдання citydog.io меншыкі пад падпіску атрымліваюць лісты шчасця з рук сілавікоў. У дакуменце гаворыцца пра сацыяльнае ўтрыманства, а таксама пра абавязак кожнага беларуса, цытата, удзельнічаць у фінансаванні дзяржаўных расходаў, пра заплату падаткаў і іншых плацяжоў. Тым часам у Менску 5 сакавіка пройдзе спецыялізаваны кірмаш вакансіяў для беспрацоўных і тых, хто вядзе нібыта асацыяльны лад жыцця. Пад апошнімі чыноўнікі маюць на ўвазе былых зняволеных, пацыентаў лячэбна-працоўных прафілакторыяў і беларусаў, якія стаяць на ўліку міліцыі. Працоўныя месцы для іх прапануюць дэпартамент аховы МУС, Зялёнбуд ды кампанія для добраўпарадкавання Prime Resource Комплект. Дональд Трамп падчас свайго звароту ў Кангрэсе ЗША заявіў, што прэзідэнт Украіны пацвердзіў яму сваю гатовасць да мірных перамоваў. Амерыканскі прэзідэнт запэўніў, што атрымаў ад Зяленскага ліст, у якім той сцвярджае, што не толькі хоча заключыць замірэнне, але таксама падпісаць пагадненне аб здабычы карысных выкапняў. Мы ведаем, які ўнёсак Злучаныя Штаты зрабілі для захавання суверэнітэту Украіны. Што датычыць новага пагаднення наконт карысных выкапняў, мы атрымалі паведамленне, што Украіна гатовая яго падпісаць. Мы атрымалі паведамленне толькі што. Мы вядзем перамовы і з Расіяй. Расія, падобна, таксама гатовая да мірных перамоваў. Гэта ж выдатна, ці не так? Расія атакавала крытычную інфраструктуру Адэсы. Як паведамляе мясцовая вайсковая адміністрацыя, у выніку удару ў прыгарадзе загінуў 77-гадовы мужчына. Ён атрымаў аскепачнае раненне, несумяшчальнае з жыццём. Атаку на Адэсу здзейснілі 15 беспілотнікамі тыпу «Шахед». Пашкоджаныя некалькі прыватных дамоў і электрапастанцыя. Частка гораду засталася без святла, вады і цяпла. Паветраная трывога гучала і ў Кіеве. У Барыспальскім раёне ў выніку удару дрону выбіла вокны ў шматпавярховіку, а таксама ўспыхнуў пажар на адным з прадпрыемстваў. Паводле папярэдняй інфармацыі, пацярпелых няма. У школах праводзяць ідэалагічную працу з бацькамі, каб яны адмовіліся ад навучання дзяцей за мяжой. Пра гэта даведалася выданне «Наша Ніва». Як распавяла нашым калегам маці аднаго з навучэнцаў, у лютавым выпускных класах правялі анкетаванне. Сярод пытанняў было і пра планы на паступленне. Пасля чаго адміністрацыя навучальнай установы і настаўнікі пачалі выклікаць на размову бацькоў тых дзяцей, хто сказаў пра намер вучыцца за мяжой. Акрамя таго, суразмоўца нашай Нівы распавяла, што з вучнямі рэгулярна працуюць ідэолагі, якія пераконваюць дзяцей у перспектывах выдатнага жыцця ў Беларусі і ў той жа час застрашваюць цяжкасцямі побыту ў Еўропе. На інстаграм-старонцы градзенскага аблвыканкаму апублікавалі відэаразвітанне з Уладзімірам Каранікам пад назваю «Скажы дзякуй губернатару». Мясцовыя жыхары нібыта праявілі ініцыятыву пасля прызначэння таго на пасаду віцэ-прэм'ерам і захацелі адзначыць унёсак чыноўніка ў кіраванні горадам. Вашай увазе без каментара. Подписываться на наши социальные сетки, а таксама долучацца да праграмы «Аб'ектыў на Белсаце» о 20:00. Я ж на гэтым з вами развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.